Гэта эксклюзіўныя кадры. Теплоход Гродно ў Брэсце з'явіўся ў 80-м годзе пасля алімпійскіх гульняў. Перагон судна з Москвы ажыццяўляў экіпаж 4 чалавек. У брэсцкім порце нават захоўваецца фотахроніка тых падзей. Першым на атрываласць рачны карабель праверыў капітан Михаил Занько. Гэта было падарожжа ў 2 месяцы по Москве-Рацэ, Волзе, Доне, Припяти праз 2 моры – Черное и Азовское. Первый год, когда работал теплоход Гродно-Брест, это было естественно, что эйфория такого еще в Бресте не было. И пассажироый поток был очень напряженный. За один день мы могли перевозить до 3000 пассажиров. До 4000 пассажиров. У наши дни у самый пик сезона Гродно перавозіць больш за 15 тысяч пассажираў у месяц. Праўда, зараз прыйшлося зрабіць невялікі перапынак теплоход на рэканструкцыі. Отдать конвой. У абнаўленні свайго рачнога карабля удзельнічае капітан-механік Сцяпан Зялько. За штурвалам Гродно ён ужо 30 гадоў. Апошні раз теплоход рамантавалі ў 2013-м. Цяпер, каб замяніць падводную частку абшыўкі, спецыялістам пінскага суднарамонтнага завода спатрэбілася 3 месяцы і 6 тонн металу. Замянілі рулявое кіраванне, адрамантавалі электраабсталяванне. Словом, теплоход продолжит свое рачное плавание. Команда производит пусконаладочные работы, связанные с тем, что судно после ремонта должно 2-3 дня отстояться на воде. Корпус судна должен прийти в нормальное состояние. Пасля капітальнага рамонту Гродно стаў больш камфортным. Тэхнічныя характарыстыкі палепшаны. Адначасова на борт ён можа прыняць 150 пасажыраў. Маршрут у 10 кіламетраў па акваторыі ракі Мухавец доўжыцца 1 гадзіну. Асабліва чакаюць аднаўлення прагулачных рэйсаў аматары адпачынку на прыродзе. Хотела внука покатать, но невозможно. Очень хотелось бы на теплоходе покататься. Вот. Увидеть окрестности, красоту, но как-то пока не можем. Приезжают гости к нам тоже из других стран, мои родственники с России, и мы постоянно катаемся. И им каждый раз интересно, каждый год, хотя они там уже были. Но это красиво действительно, хорошее времяпрепровождение. Основные пассажиры – это, конечно же, дети в летний период, потому что к нам организованно приходят педагоги со своими детьми из школьных лагерей, детские сады. Бабушки с внуками постоянно приходят, потому что это доступный по цене отдых с ребенком. Прагулкі прывабліваюць турыстаў розных узростаў. Бываюць і эксклюзіўныя романтычныя туры, папулярныя экскурсіі па вадзе і ў замежных гасцей, асабліва ў палякаў, немцаў і расіян. З гэтага прычалу на набярэжнай Брэста амаль 40 гадоў і адпраўляецца пасажырскі теплоход Гродно. Плануецца, што пасля капітальнага рамонту ён зноў прыме на борт першых турыстаў у пачатку ліпеня. Виктория Патоня, Миколай Ковалев, Брестская область.